Панядзелак, 23 снежня. Добры вечар, паважаныя тэлегледачы. Для вас працуе Вітаў Ціўчык, гэта Белсадзум. І вось, што мы сёння пакажам. Калі санкцыі па калена. Сенсацыйнае расследаванне Белсату, Белпол і газеты Выборчай. Як польская кампанія спакойна закупае прадукцыю Белазу. Дзяніс Івашын у штрафным ізалятары. З палітвяжня верніка здзекуюцца перад самымі калядамі. Чырвоны касцёл застаецца зачынены ўжо трэцяе раство запар. Ксёндз Пробашч распавёў, рэжым патрабуе ад парафіі амаль 150 тысячаў рублёў. Польская фірма дапамагае Белазу абыходзіць санкцыі. Прытым, вельмі няхітрым спосабам. Напярэдадні ў праграме «Тыдзень» Ігар Кулей прэзентаваў вынікі ашаламляльнага расследавання. А сёння тэкст расследавання на польскай мове апублікавала адно з найбольш вядомых польскіх выданняў – газета «Выборча». Супольнае расследаванне Белсату, Белполу і газеты Выборчай выявіла, што прадаваць і рамантаваць машыны беларускаму прадпрыемству дапамагае польская фірма «Польмарк». Схема выглядае наступным чынам. Белаз разбірае свае самазвалы на запчасткі у так званыя камплекты СДК і прадае фірме «Еўрамарк Камплект», зарэгістраваны ў Беларусі. А тая – кампаніі «Польмарк», якая базуецца ў польскім горадзе Кельце. Там гэтыя наборы СДК збіраюць, ставяць на іх еўрапейскі рухавік, які адпавядае мясцовым нормам экалогіі, і ў выніку з заводу выязджае ўжо не Белаз, а адзін у адзін, падобны да яго, польскі самазвал маркі «Кронос». Белпол здабыў ліст прэзідэнта праўлення «Польмарк Кельце» Марэка Сверча дырэктару Белаз-холдынгу Сергею Никифаровичу, у якім наўпрост гаворыцца, што «Еўрамарк Камплект» створаны дзеля продажу белазаўскай тэхнікі «Польмарку» і што фірма «Пракладка» прапрацоўвае магчымасць продажу кампанентаў еўрапейскай вытворчасці ў Беларусь. З намі на сувязі Ігар Кулей, журналіст і вядоўца праграмы «Тыдзень». Ігар, вітаю цябе. Прывітанне, вітаўцы. Перадусім віншую цябе з такой сур'ёзнай працай. Сапраўды бачна, што вельмі шмат часу ты ёй прысвяціў. І, шчыра кажучы, для мяне шакавальныя высновы, шакавальныя факты, паказаныя ў гэтым расследаванні. Як такое магчыма, што фірма, якая знаходзіцца ў Польшчы, практычна лезве не адкрыта прызнаецца ў тым, што супрацоўнічае з Белазам? Не зусім так. Яны якраз такі адмаўляюць тое, што яны супрацоўнічаюць з Белазам. Гэта нам удалося давесці, што яны працягваюць гэта рабіць. Яны думалі, што яны самыя спрытныя, яны стварылі пракладку, і праз яе ніхто не заўважыць, што яны працуюць з Белазам. А калі агулам казаць, як так атрымалася, гэтая фірма больш за 30, каля 30 гадоў супрацоўнічае з Белазам. Яны пачалі сваю супрацу яшчэ ў 90-х і навязалі вось гэтыя кантакты з Белазам і паступова павялічвалі номенклатуру рэчаў, якія яны купляюць у Белаза. Пазней яны сталі дылерам, то бок пастаўшчыком на польскі і еўрапейскі рынак прадукцыі заводу Белаз. То бок гэтыя кантакты у іх вельмі шматгадовыя, як неафіцыйна прызнаваліся людзі, з якімі нам удалося паразмаўляць, акрамя вось таго, што было ў расследаванні. Яны казалі, ведаеце, геапалітыка і кан'юнктура – это такія справы, яны прыходзяць і адыходзяць, а мы вось шмат гадоў працавалі з гэтай беларускай фірмай. Канешне, на што я заўсёды задаваў пытанне, а вам нармальна з тым жыць, што на Белазе людзей звальнялі, што на Белазе людзей за палітыку пераследавалі, што ёсць вядомы, напрыклад, выпадак, калі на Белазе закрылі частку рабочых пасля выбараў, каб яны не ўдзельнічалі ў мітынгу, а рэшце людзей сказалі, што вось бачыце, ніхто не прыйшоў на ваш мітынг. Вось. Сапраўды варта зрабіць папраўку. Яны адкрыта прызнаюцца ў тым, што купляюць прадукцыю Белаза, але вось у гэтых дакументах, якія вам удалося здабыць, вось у мяне таксама такое пытанне, адкуль з'явіліся вось гэтыя паперы, дзе ты, уласна, працытаваў у расследаванні, што, напрыклад, менавіта «Польмарк Кельце» стварылі праз свайго ж прадстаўніка фірму «Еўрамарк Камплект», якая купляе, набывае прадукцыю Белазу і потым прадае яе вось гэтай фірме ў Польшчы.
Справа ў тым, што гэта ўжо ж не першае расследаванне, якое з'яўляецца адносна Белаза. Гэтай тэмай займаліся вельмі шмат хто з расследавальнікаў. У гэтым выпадку мы супрацоўнічалі з ініцыятывай Белпол, і дзякуем вялікі за тое, што яны дзяліліся з намі гэтай дакументацыяй у тым ліку. Вось. Ну, што можна тут сказаць? Можна сказаць так. Ёсць дагэтуль людзі і ў сістэме, і на прадпрыемствах, якія гатовыя дзяліцца гэтай інфармацыяй. Учора ў эфіры вельмі трапна пра гэта сказаў Уладзімір Жыгар, прадстаўнік Белполу, так што людзі на Белазе, пабачыўшы першыя расследаванні, проста дзяліліся дадатковай інфармацыяй. Ось. Так што не ўсё згублена. Я думаю, што рэжыму Александра Лукашэнкі вельмі гэта непрыемна, ім вельмі з гэтым неутульна. І вы, можа, памятаеце таксама, вось нашы гледачы, я маю на ўвазе, могуць памятаць заяву Александра Лукашэнкі. Ён калісьці сказаў, што ну, калі вы не можаце схаваць гэтыя сакрэты, калі вы не можаце забяспечыць сакрэтнасць гэтых дакументаў, ну то насіце ўсё на паперках і насіце ў валізках, адзін адному проста паказваеце і пазней хавайце. У сістэме разумеюць у лукашэнкаўскай, што у іх ёсць людзі, якія не згодныя з іх палітыкай, якія гатовыя дзяліцца і дадзенымі, інфармацыяй, дакументамі нават, часамі рызыкуючы сабой. Вось. І з-за гэтага, канешне, у іх там пэўны калапс назіраецца. Я думаю, што ім прыйшлося вельмі моцна памяняць тое, як яны працуюць. Гэта ўсё спавальняе гэтую сістэму, робяць яе менш эфектыўнай. У дакуменце, які падпісаны кіраўніцтвам Белазу, там таксама гучаць такія словы, ну, можна сказаць, чыстасардэчнае прызнанне. Гэта дакумент з 2024 года, што для экспартных паставак Белазу выкарыстоўваюцца схемы з прыцягненнем непадсанкцыйных беларускіх і расійскіх кампаніяў: Лідсельмаш, Еўрамарк Камплект і Ростмарк. Ну вось, хтосьці ж увёў гэтыя санкцыі, так, Захад, заходнія краіны, Еўрапейскі звяз. Няўжо дастаткова проста ўзяць прадукцыю, праз нейкую фірму-пракладку яе, так бы мовіць, перааформіць, і няўжо гэтага дастаткова, каб яна трапіла на Захад і каб таксама грошы траплялі да рэжыму Лукашэнкі як раней? Бачыш, Вітаўт, мы з табой журналісты, і у нас з табой паўстаюць адныя і тыя ж пытанні. Я гэтае ж самае пытанне задаваў учора ў сваім эфіры Уладзіміру Жыгару з Белпола. Няўжо гэта так проста? Так, сапраўды, аказваецца, гэта так проста. Гэта, як я гэта назваў таксама, прымітыўны схематоз, так? Калі, здаецца, вось зрабілі нейкую, ну, абсалютна простую рэч, і ўжо на Захадзе не могуць пабачыць, што гэтыя санкцыі абыходзяць. Я думаю, што у вялікай ступені гэта роля нас, сродкаў масавай інфармацыі, гэта роля арганізацыяў, такіх як Белпол, гэта роля грамадзянскай супольнасці беларускай, адсочваць гэтыя рэчы, звяртаць на іх увагу, паказваць гэта, выкрываць гэта. На жаль, у еўрапейскім звязе няма структуры, якая займаецца вось такімі рэчамі настолькі пільна. Але думаю, што пасля выхада гэтай гісторыі, пасля выхада гэтага расследавання, асабліва пасля таго, як сёння раніцай пра гэта напісала і польскае выданне «Газета Выборчая», якая рабіла з намі ў кааперацыі гэтае расследаванне, я думаю, што менавіта гэтая схема будзе вельмі хутка і вельмі паспяхова прыкрытая. Яшчэ одно пытанне. Таксама многія могуць уласна звярнуць увагу на тое, што ну так, Белаз абыходзіць санкцыі вось такім няхітрым спосабам, але, маўляў, можа гэта і добра, што прадукцыя ўсё роўна ідзе на Захад, што яна ідзе не толькі ў Расію, і, маўляў, усё роўна ж грошы павінны трапляць і да беларускіх рабочых, якія працуюць там у Жозіне. На твою думку, наколькі гэты аргумент сапраўды рацыянальны, наколькі увогуле можна гэтым кіравацца? Можа, сапраўды гэта, скажем так, не так дрэнна для самых беларусаў унутры краіны, што гэтыя санкцыі не працуюць? Тут справа не ў тым, што яны там працуюць ці не працуюць. Ёсць некалькі, як бы, розных узроўняў гэтай праблемы. Першы ўзровень гэтай праблемы – гэта законнасць, так? Ну, то бок мы маем прыняты ў Еўропе закон, так, аб санкцыях. Мы маем гэтае прадпрыемства Белаз унесенае ў санкцыйны спіс. Як мы ведаем, законы ў дэмакратычных краінах мусяць выконвацца. Гэта адзін узровень праблемы. Другі ўзровень праблемы – гэта канкрэтна прадпрыемства Белаз. Трэба памятаць, гэта ўжо чацвёртае расследаванне на гэтую тэму, на тэму Белаза. Трэба памятаць, што Белаз з'яўляецца самай вялікай кармушкай, карытам сям'і Александра Лукашэнкі. Вось так наўпростава.
за ўсе гады, калі яны карміліся гэтым прадпрыемствам, ёсць такія падлікі, што яны маглі атрымаць выгадаў на 5 мільярдаў долараў. Гэта ўвазводзіць гэтую сям'ю Лукашенко ў ранг нейкіх проста расійскіх маскоўскіх алігархаў, так, прыроўнівае іх па даходах вось да такіх кампаній. Становіцца цяпер зразумела, за якія грошы сыны Лукашэнкі лётаюць па ўсім свеце на бізнес-джетах, так, палёт, на якім адзін палёт каштуе 100-150 тысяч долараў. І 90%, вось учора таксама гэта ў эфіры гучала, 90% прыбыткаў Белаза трапляе ў кішэню канкрэтным людзям з рэжыму Лукашэнкі і там набліжаным людзям, таму што яны стварылі пракладку паміж Белазам і пакупнікамі у постаці гандлёвага дома Белаз. І гэтым корміцца, вось з гэтага гандлёвага дома Белаз корміцца рэжым Лукашэнка. Усе грошы ідуць спачатку ў ягоную кішэню, а ён адтуль пазней кідае вось гэтыя аб'едкі Белазу. Напярэдадні ў праграме «Тыдзень» тваім госцем быў уласна Уладзімір Жыгар з Белполу, і ён так вельмі асцярожна праанансаваў чарговую сенсацыю датычна Белазу, а менавіта, што на прадпрыемстве выконваюцца вайсковыя замовы з Расіі, то бок, магчыма, на Белазе таксама робяць рэчы неабходныя для агрэсіі супраць Украіны. Падрабязнасцяў ён пакуль што не раскрываў, але разам з тым, калі кажам пра расследаванне, якое ты праводзіў, ведаю, што у цябе таксама мноства дакументаў на руках. Ці ёсць нейкія рэчы, якія ты не змясціў у гэтым рэпартажы, нейкія таксама цікавосткі, якімі варта было б падзяліцца? Я ведаю, якую прадукцыю робяць на Белазе вайсковую. Я пакінуў гэтую інфармацыю, канешне, для Белпола, таму што гэта іх дадзеныя. Яны проста пакуль што падзяліліся і распавялі, што там адбываецца. Насамрэч, гэта чарговы скандал. Белаз і так ужо пад санкцыямі, але я думаю, што пасля таго, як будзе апублічаная гэта інфармацыя пра іх вайсковую супрацу з Расіяй, будзе значна больш жорсткая рэакцыя і ўвагі больш будзе да гэтага прадпрыемства і таго, хто з ім супрацоўнічае. Вось, калі казаць пра дакументы, справа ў тым, што дакументаў па гэтай справе былі сотні. Тое, што мы выкарысталі, мы выцягнулі там, скажам, 20 дакументаў, паказалі іх збольшага. Гэта толькі вось такая самая павярхоўная, як бы, доказная база, самыя простыя дакументы, дзе яны наўпрост фактычна прызнаюцца. Мы абыходзім санкцыі. Вось мы стварылі кампанію, вось чалавек, які ствараў гэту кампанію, і мы паказваем тыя дакументы, якія самым простым шляхам зняпраўджваюць, як бы, і ту інфармацыю, якую мы чуем ад прадстаўнікоў гэтай польскай кампаніі, што мы тут ні пры чым, мы нічога кепскага не робім, мы не абыходзім санкцыі. Мы выцягваем тады дакументы, паказваем, вось робіце. Мы не ездзілі на Белаз у 23-м годзе. Вось дакумент, вы ездзілі на Белаз у 23-м. Мы не маем гандлёвых кантактаў з Белазам. Вось дакумент, дзе вы ў гэтым годзе просіце іх паставіць там па ніжэйшым кошце там 2 Белазы. Мы ўсё гэта ведаем. І мы выцягнулі толькі тыя дакументы, якія канкрэтна і вельмі проста гледачу паказваюць і тлумачаць, што адбываецца. Дакументаў значна болей. Там ёсць і грошы, там ёсць і іншыя асобы паказаныя, і канкрэтныя прыклады, як яны перасылалі гэтыя рэчы. Але гэта ўсё гледачу для следства не так патрэбна, таму што гэта толькі засмечвае, як бы, засмечвае ўспрыманне таго, што адбываецца. Таму мы тлумачылі на простым узроўні, але дакументаў сапраўды вельмі шмат. Можа, гледачу не так патрэбна, але для следства, для іншага следства, магчыма, тут у польскай дзяржаве яны спатрэбяцца. Ігар, дзякуй табе вялікі за гэтую працу, за гэтае расследаванне. З намі на сувязі быў журналіст Ігар Кулей, вядоўца праграмы «Тыдзень». Палітвязня Дзяніса Івашына, верагодна, зноў змясцілі ў штрафны ізалятар. Пра гэта на сваёй старонцы ў Фэйсбуку паведаміла ягоная жонка Вольга. Прычына пагаршэння ўмоваў утрымання журналіста, як звычайна, выдуманая, а галоўная задача – чарговы раз кінуць Дзяніса ў адзіночную камеру, каб паздзеквацца з чалавека. З якой даты і на які час журналіста трымаюць у штрафным ізалятары, дакладна невядома. Аднак гэты тэрмін можа дасягаць 2 тыдняў, бо менавіта столькі часу ад зняволенага няма ніякай карэспандэнцыі. Дзяніс Івашын адбывае пакаранне ў жодзінскай турме нумар 8, дзе сёлета сустрэў сваё 45-годдзе. Журналіста асудзілі на 13 гадоў і 1 месяц зняволення. Прычынай незаконнага ўвязнення паслужыла прафесійная дзейнасць.
Журналіст зрабіў расследаванне пра былых супрацоўнікаў расфармаванага ва ўкраіне спецпадраздзялення «Беркут», якія ўцяклі ад украінскага следства да Лукашэнкі, перайшлі на службу ў АМАП і ўдзельнічалі ў рэпрэсіях супраць беларусаў. Дональд Трамп неўзабаве можа сустрэцца з Владзімірам Пуціным, каб хутчэй скончыць вайну ва ўкраіне. Пра гэта новаабраны прэзідэнт США заявіў падчас выступу ў Арызоне. На думку Дональда Трампа, свет як ніколі блізкі да трэцяй сусветнай. Сваю ролю палітык бачыць у тым, каб не дапусціць вялікай вайны. Іншыя навіны ў нашым аглядзе. Цэнтральная выбарчая камісія зарэгістравала 5 кандыдатаў на пасаду прэзідэнта і назвала колькасць подпісаў, нібыта пакінутых за іх. Акрамя дыктатара, за вылучэнне якога паводле ЦВК аддалі подпісы 2,5 мільёны чалавек, мінімальна патрэбныя 100 000 подпісаў сабралі 4 ягоных спарынг-партнёра – Олег Гайдукевіч, Сергей Саранкоў, Ганна Канапацкая і Александр Хіжняк. Імітацыя выбараў адбудзецца 26 студзеня. Беларусы зноў вымушаныя доўга чакаць мінання мяжы з еўразвязам. Аднак гэтым разам чарга ўтварылася ў кірунку Беларусі. Гэта звязана з тым, што вялікая колькасць нашых суайчыннікаў едзе на радзіму напярэдадні калядаў і Новага года. Паводле тэматычных тэлеграм-каналаў, выезду з Польшчы чакаюць больш за 120 аўтобусаў. Паводле некаторых ацэнак, чаканне можа даходзіць да 40 гадзінаў. Білі бальшавікоў не скорымся маскалям. На некалькіх пунктах пропуску з Беларусю з боку Украіны з'явіліся білборды на беларускай мове і з нацыянальнай сімволікай. Як паведамляе тэлеграм-канал «Беларусь з МКАДам», на плакатах у Валынскай і Роўненскай вобласцях украінскія памежнікі заклікаюць беларускіх калегаў не падпарадкоўвацца расійскаму рэжыму і супраціўляцца. На цэнтральным вакзале ў Варшаве памёр 52-гадовы беларус. Ён паслізнуўся і ўпаў на падлогу. Незважаючы на доўгія рэанімацыйныя дзеянні, уратаваць мужчыну не ўдалося. Паводле медыкаў, смерць наступіла з натуральных прычынаў. Вядома, што памерлы 52-гадовы грамадзянін Беларусі. Ён быў бесхацінцам. Паўночная Карэя, імаверна, чарговы раз збіраецца надаць вайсковую дапамогу Расіі. Пра гэта паведамляюць паўднёва-карэйскія медыі са спасылкаю на выведку краіны. Гэтак Пхеньян плануе перадаць Расіі вайсковую тэхніку, а таксама дроны камікадзе, вытворчасць якіх нібыта нядаўна стартавала ў краіне. Акрамя гэтага, КНДР гатовы адправіць дадатковых вайскоўцаў. Яшчэ больш інфармацыі можна знайсці ў нашым тэлеграм-канале. Каб перайсці туды, дастаткова навесці камеру смартфона на QR-код на вашых экранах. Калі для вас гэта бяспечна, падпісвайцеся і чытайце інфармацыю, якую рыхтуюць нашыя калегі. Таксама заклікаю зазіраць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Аднак перадусім памятайце пра ўласную бяспеку. Дзякую, што вы з намі. І да іншых навінаў. Рэжым патрабуе ад парафіі зачыненага чырвонага касцёлу амаль 150 000 рублёў. Менавіта настолькі ацанілі доўг перад уласнікам будынку, дзяржаўным прадпрыемствам «Спадчына». Пра гэта паведаміў ксёндз Францішак Руць падчас святой імшы. Імаверна, гэтая сума адна з умоваў, каб парафію зноў пусцілі ў гістарычны будынак. Як паведамляе выданне «Католік.Лайф», святар не ўдакладніў, за што менавіта налічылі такі доўг. Рахунак парафіі арыштаваны на пастанову суда. І як толькі на ім з'яўляюцца пэўныя сродкі, іх адразу забіраюць на выплату доўгу. Чырвоны касцёл адабралі ў вернікаў пасля падазронага пажару ў сакрыстыі ў верасні 2022 года. Паводле афіцыйнай версіі, у будынку нібыта загарэлася электраправодка і была пашкоджаная маёмасць на плошчы каля 20 квадратных метраў. Тады практычна разам з ратаўнікамі прыбылі амапаўцы і супрацоўнікі следчага камітэту, якія забралі з сакрыстыі камп'ютары і запісы відэаназірання. Сёлета ў ліпені арцыбіскуп Юзуф Станеўскі звольніў з пасады пропашча ксяндза Уладзіслава Завальнюка, спасылаючыся нібыта на ягоную ж просьбу. Аднак вядома, што святар не прасіў пра звальненне. Паводле некаторых звестак, звальненне было патрабаваннем рэжыму. Да нашай праграмы далучаецца Яўген Дудкін, гісторык і палітык з беларускай хрысціянскай дэмакратыі. Яўген, вітаю цябе. Прывітанне. Калі кажам пра справу чырвонага касцёла, які ўжо вось як больш як 2 гады зачынены, і цяпер з'явілася інфармацыя, што з парафіі хочуць спагнаць амаль 150 000 рублёў
З аднаго боку, гэта інфармацыя не новая, таму што яшчэ да закрыцця, нават да так званых выбараў 2020 года пра гэта гаварылася. З іншага боку, няўжо гэта можа быць прычынай закрыцця такой важнай святыні? Прычына закрыцця святыні, а менавіта чырвоны касцёл, гэта той сімвал, які прадстаўляе сабой чырвоны касцёл. Так, бо гэта сімвал беларускага народнага фронту, адраджэння, незалежнасці, беларускай мовы. І, адпаведна, гэта перашкаджае рэжыму Лукашэнку кіраваць дзяржавай. Так, бо касцёл таксама адкрываў і ратаваў у сваіх сценах людзей, які шукалі паратунку. А вось мета гэтая плата, гэтыя грошы, гэта проста спроба трымаць нейкім ланцугу каталіцкі касцёл. Чаму кажу пра ланцуг? Таму што сума сапраўды вельмі вялікая, грошы трэба сабраць, і яшчэ няма гарантыі, што рэжым Лукашэнкі сапраўды перадасі будынак ва ўласнасць каталіцкага касцёла. Як, напрыклад, гэта сёння з магілёўскай архікатэдрай магілёўскай. Ну так, справа ў тым, што сам будынак чырвонага касцёла насамрэч фармальна не належыць так каталіцкай грамадзе, не належыць парафіі, ён належыць дзяржаве, тут у выглядзе таксама гэтай менскай спадчыны. Але разам з тым, увогуле сітуацыя падаецца вельмі такой абсурднай і страшнай для вернікаў, таму што вось набліжаюцца ўжо трэція каляды, як касцёл зачынены. І мы памятаем, што раней таксама былі розныя меркаванні, што канкрэтны рэжым хоча ад каталіцкага касцёла, каб адкрыць гэты будынак. Вось літаральна таксама не так даўно звольнілі ж з пасады пробашча ксяндза Уладзіслава Завольнюка гэтым летам. Казалі, што гэта можа быць прычынай, што, маўляў, рэжыму не падабалася постаць вядомага і знакамітага святара. Аднак пробашча змянілі, і што? І ўсё роўна будынак зачынены. У любым выпадку рэжым Лукашэнкі, ён мае антыхрысціянскі характар. Бо сам Лукашенко заявіў неаднойчы і прама, што ніколі, падкрэслю, ніколі не зарэгіструе беларускую хрысціянскую дэмакратыю. Тут атрымліваецца, што рэжым хоча атрымаць пад кантролем каталіцкі касцёл, каб ён падтрымліваў рэжым Лукашэнкі, каб святары не садзейнічалі евангелізацыі ў разуменні казаць праўду, каб выкрываць хлусню, каб папярэджваць гвалту дачынення іншых людзей. І вось ёсць такая спроба ціску на каталіцкі касцёл. Вось ты кажаш пра пераслед касцёла, і сапраўды, калі бачым закрыццё чырвонага касцёла, калі мы ведаем пра тое, што ў мінулым годзе Беларусь была на другім месцы ў свеце па колькасці затрыманых святароў, то сапраўды гэта бачна, проста відавочна падаецца кожнаму чалавеку, што ёсць пераслед вернікаў у Беларусі. Аднак, калі паглядзець прапагандысцкія медыі, то там, напрыклад, выступае арцыбіскуп Юзеф Станеўскі, які гаворыць, што, вось, дзякуй Богу, людзям ёсць куды хадзіць у святыні, і справа чырвонага касцёла ўвогуле не ўздымаецца ім на дзяржаўным тэлебачанні. Як ты мог бы такія рэчы патлумачыць? Каб знайсці адказ на сённяшнія праблемы, выклікі каталіцкага касцёла, трэба паглядзець, дзе такія падобныя выклікі былі ў мінулым. Адказ, калі ласка, ёсць у паваеннай Польшчы, дзе ксёндз кардынал Стэфан Вышынскі казаў і абараняў менавіта інстытут сям'і ад камуністычнай прапаганды. А што мы бачым? Мы бачым, што сёння, на жаль, канешне, некаторыя біскупы Беларусі прысутнічаюць на паседжаннях арганізаваных, напрыклад, праз дзяржаўную ўладу, дзе прысутнічаюць, падкрэслю, Беларускі рэспубліканскі саюз моладзі, які афіцыйна дэкларуе сябе пераемнікам камуністычнай моладзі, камсамола, які пераследаваў касцёл, які змагаўся з касцёлам. Так? Я думаю, што вось трэба падумаць, задаць пытанне яго эксцэленцыі, так, біскупу, ці сапраўды яго прысутнасць на дзяржаўным узроўні абараняе інстытут беларускай сям'і ад ідэалогіі, свецкай ідэалогіі рэжыма Лукашэнкі. Трэба гэтае пытанне здаць. І біскуп мусіць на гэтае пытанне адказаць. Калі не, тады трэба задаць пытанне, а якія умовы пагаднення паміж дзяржавай і каталіцкімі біскупамі, якіх ён прадстаўляе.
Калі вяртаемся да тэмы пераследу каталіцкіх святароў, то ведаем, што айцец аблат Анджэй Юхневіч з траўня 2024 года утрымліваецца за кратамі, быў затрыманы з палітычных прычынаў. І вось цяпер, калі ён ужо знаходзіцца за кратамі, яму выставілі абвінавачванне, якое гучыць вельмі так страшна і гучна, а гэта менавіта педафілія альбо парушэнне недатыкальнасці сексуальнай непаўналетніх. Мы ведаем, што гэтае абвінавачванне, яно такое вельмі распаўсюджанае цяпер агулам таксама ў заходнім свеце і дастаткова папулярнае, калі кажам пра нейкія скандалы. Аднак, калі мы кажам пра Беларусь, то памятаем, канешне ж, перадусім пра прэзумпцыю невінаватасці чалавека, ну і пра тое, што вельмі лёгка так знішчыць рэпутацыю чалавека, нават без усялякіх доказаў, проста кінуўшы нейкае такое гучнае слова. А што гавораць у касцельных асяродках пра справу айца Анджэя? Якое меркаванне вернікаў пра гэтую сітуацыю? Мне вядома асабіста, то ў Варшаве беларусы каталікі не вераць у такое абвінавачванне, менавіта абвінавачванне ў педафіліі. Падазраюць, што гэта штучнае абвінавачванне, якое рэжым Лукашэнкі высунуў супраць святара за яго евангелізацыю. Кажы праўду, не хлусі, не крадзі, не забівай. І такім чынам рэжым яшчэ хоча паказаць біскупам, падкрэслю, што глядзіце, вось гэты святар, мы на яго, так сказаць, павесілі ярлык, што ён нібыта злачынца, так? Што вось ён вінаваты ў нейкіх такіх злачынных, жудасных учынках. І нібыта, магчыма, хтосьці з вас акажацца таксама падазраваным. То бок, звярніце ўвагу, што не толькі пазыка, так, то бок доўг ёсць у чырвона-касцёл, які накладзены, так, дзяржавы, каля 150 000 рублёў, але яшчэ магчымасць абвінавачання кагосьці са святароў, любога рангу. Я думаю, што гэта спроба ціска на каталіцкі касцёл. І мы мусім сапраўды падтрымаць нашага святара, які знаходзіцца ў закладніках, ну і папросту маліцца аб справядлівым судзе, каб праўда выйшла наружу. Вось. Бо людзі яму давяраюць, людзі яму вераць. Канешне, ні пра які справядлівы суд ва ўмовах лукашэнкаўскай Беларусі гаварыць не прыходзіцца, і таму, калі мы кажам пра прэзумпцыю невінаватасці, то ўвогуле няма нават ніякога даверу да гэтай хлуслівай сістэмы. Разам з тым, канешне, калі нейкія злачынствы ёсць, то злачынствы павінны быць пакаранымі. Вось ты слушна заўважыў, што могуць паказаць, могуць такім чынам шантажаваць увесь каталіцкі касцёл, і вось, напрыклад, тэлеграм-канал «Хрысціянская візія» таксама кажа, што такія пагрозы, выставіць такія абвінавачванні датычыліся і іншых святароў. Яўген, ну вось не хацелася ўвогуле гаварыць пра такія тэмы перад вігіліяй, пра такія балючыя моманты, але ну што ёсць, жывем у такім свеце, і такая цяпер наша Беларусь. Усё ж такі, вось як ва ўмовах, на твою думку, таксама як верніка, як у такіх умовах рыхтавацца да сустрэчы свята Божага нараджэння, калі вось вернікі бачаць, што іхны касцёл пераследуецца? Я магу такі прыгадаць гісторыю з гродзенскай фарай, што ўсе тыя асобы, якія спрычыніліся да знішчэння, яны мелі потым моцныя пакуты жыццёвыя. Таму той, хто змагаецца з касцёлам, з Богам, ён потым мае пакуты ў жыцці. А таму людзі, якія жывуць у праўдзе, стараюцца трымацца праўду, шукаюць эту праўду, так? Незалежна ад веравызнанняў, я жадаю ўсім, каб мы ўсе адчувалі ўнутры радасць і любоў, што мы, кожны з нас, беларусаў, ёсць каштоўнасць, адной вялікай каштоўнасці, якая называецца беларускі народ. І жадаю вось падчас гэтых святаў больш адчуваць у сабе гэтую каштоўнасць. Бо калі мы захаваем у сябе гэта пачуццё ўласнай годнасці, каштоўнасці, то мы яе перададзім гэтую каштоўнасць і сваім нашчадкам, родным, блізкім, будзем больш любіць, больш радавацца. І вось давайце дзеліцца гэтай радасцю, любов'ю з бліжнімі беларусамі. Каб пачувалі годнымі сябе людзьмі і гэтую годнасць уклалі таксама ў фундамент вольнай, незалежнай Беларусі. Яўген, дзякуй вялікі табе за гэтую размову. А з намі на сувязі быў Яўген Дудкін, гісторык і палітык з беларускай хрысціянскай дэмакратыі. І зноў пра каляды, якія набліжаюцца. Святы Мікалай можа прывозіць падарункі не толькі на аленях. Прынамсі ў Венецыі. Там санты пакінулі свае сані і пераселі ў традыцыйныя венецыянскія гандолы, ды ўзялі ўдзел у каляднай рэгаце.
Спадарства, дзякую вам за прагляд праграмы Белсат Зум. Тым, хто рыхтуецца адзначаць каляды, зычу правесці вігілію і Божае нараджэнне ў міры, радасці і спакоі. Христос нараджаецца, славім яго. Вясёлых святаў.